Добрый дзень, мяне завуць Кароўкіна Вікторыя. Сёння я прачытаю вам казку Васіля Хомчынка «Лавачка». Саша с Толікам зрабілі лавачку, добрую, са спінкай. Паставілі яе ў халадку пад ліпай, паселі і сядзяць. Вось так сядзяць яны 10 хвілін, 20. З дому выйшаў сусед, дзед Андрэй. Убачыў лавачку, здзівіўся. Яшчэ раніцай нічога не было, а цяпер лавачка стаіць. Хлопчыкі пасунуліся. «Калі ласка, сядайце», – сказалі дзеду Андрэю. «Гэтую лавачку мы зрабілі». Цяпер сядзяць утрох. Дзед хваліць лавачку і хлопчыкаў. Добра, кажа, у цяньку пасядзець. З трэцяга пад'езда выйшаў яшчэ адзін дзед. «Хадзі, Іван, сюды», – паклікаў дзед Андрэй. Падышоў дзед Іван і спытаў. «Гэта ты, Андрэй, зрабіў лавачку?» «Не, мы зрабілі», – пахваліўся Саша. «Наша з Толікам лавачка». Саша ўстаў і даў месца дзеду Івану. Потым Толік саступіў месца бабулі, якая падышла да іх. Хлопчыкі стаяць, а два дзяды і бабуля сядзяць на іхняй лавачцы. «Няхай пасядзяць», – сказаў Толік Сашу. «Яшчэ паспеем насядзецца». Яны пагулялі ў двары, пабегалі па вуліцы, вярнуліся, а на лавачцы сядзяць 3 бабулі. Схадзілі ў кіно, паабедалі, выйшлі на двор і зноў лаўка занятая. Нейкі дзядзька і цётка з дзіцём селі. Так у той дзень хлопчыкі і не дачакаліся, калі можна будзе пасядзець на сваёй лавачцы. І на другі, і на трэці дзень тое ж самае. Сядзяць людзі на ёй, а ўбачаць Сашу і Толіка, дык адразу хваляць. «Малайцы, хлопцы, такую добрую лавачку зрабілі». Кожнаму хочацца пасядзець на лавачцы, а яна ж невялікая, толькі на 3 чалавекі. І парашылі Саша з Толікам зрабіць яшчэ адну лавачку, вялікую, каб усім хапіла месца. Узялі пілку, сякеру, цвікі, прынеслі дошкі. Тук-тук, стукае іх малаток. «Памагайце, малыя», – запрашаюць хлопчыкі сяброў. «Мы робім другую лавачку, большую, і для старых, і для вас, малых».